Таямнічыя рухі пад мову санскрыт. Майстар-клас па класічным індыйскім танцы прайшоў у сталіцы. Больш за 100 чалавек марозным зімнім вечарам прыйшлі на сустрэчу з прафесійнымі выканаўцамі старажытнага танца. Выкладчыкі разам са сваімі навучэнцамі паказалі гледачам асноўныя рухі і жэсты і арганізавалі цікавую імпрэзу з іх удзелам. Надзея Сербіненка пабывала за кулісамі індыйскага шоу. У палацы творчасці дзяцей і моладзі сабраліся людзі, якія захапляюцца адной з самых старажытных культур свету. Індыйскі танец натьям у спалучэнні з аўтэнтычнай музыкай можа пакарыць нават самага раўнадушнага абывателя. Каб глыбей пагрузіцца ў культуры індыйскага танца, мы зазірнулі за кулісы. У адной са сталічных студый займаюцца жанчыны рознага ўзросту. Усіх аматараў яднае прыхільнасць да яркіх фарбаў і жаданне ствараць непаўторныя вобразы. Бхаратанатьям – самы старажытны танец, прыдуманы больш за 5000 гадоў таму у Індыі. Танец выконвалі спецыяльна падрыхтаваныя танцоркі, дзевадасі. Кожная імпрэза мела свой сцэнарый і сакральны сэнс, вядомы толькі выканаўцам. Наталія – кіраўнік студыі класічнага індыйскага танца. Пэўны час яна жыла і вучылася ў Індыі, і за гэты перыяд паспела полюбіць старажытную культуру. Эта культура, она на протяжении многих веков сохраняла свои особенности, свои учения, свои искусства. То есть, если мы занимаемся сейчас индийским каким-либо искусством или наукой, мы имеем дело с тем, что существовало уже много веков и сохранилось, передавалось, сохранилось практически без изменений, разве что с дополнениями. Жэсты – адна з найстарэйшых формаў перадачы думкі. Танцавальныя рухі – хаста – могуць азначаць мноства паняццяў. Яны дадаюць вытанчанасці і прыгажосці мастацтву танца. Так, пад пэўныя пачуцці, кахання, гневу ці самоты падбіраюцца адпаведныя жэсты. Можно выразиться в этом танце через рассказ, через передачу эмоций. У нас в жизни не хватает эмоций, мы достаточно сдержаны. Натура такая, что мы редко улыбаемся, редко как-то ярко выражаем, а в танце мы можем это сделать, больше раскрываемся, глаза начинают блестеть. Усе сукенкі для выступленняў дзяўчаты шыюць самі. За аснову выкарыстоўваюць выключна індыйскую бавоўну і шоўк. Сары – традыцыйнае ўбранне індыйскіх жанчын. У Беларусі выглядае крыху па-іншаму. Для стварэння больш яркага, сцэнічнага вобраза у ход ідуць ззяючыя стразы і паеткі. На голову обязательно цветы одеваются. В Индии одевают настоящие живые цветы, жасмин обычно, но у нас используют сделанные цветы из ткани или из бумаги. Помада должна быть ярко-красная, темно-бордовые тени, обязательно точечка вот здесь, она называется бинди, ну и яркие глаза, чтобы было хорошо их видно. Такая далёкая для беларусаў індыйская культура становіцца ўсё больш папулярнай, прываблівае неразлучная сувязь рухаў цела і розуму, што і ўвасабляе індыйскі танец. Надзея Сербіненка, Віктор Барысаў, агентства Тэленавін.